Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, УКантакце, на канале YouTube. Матэрыял у расійскім «Камерсанце» з падрабязнасцямі пра будучую інтэграцыю Беларусі і Расіі, інфармацыя пра вяртанне беларускага і амерыканскага паслоў, падпісанне кіраўніком Беларусі пагаднення аб змяншэнні кошту шэнгенскіх віз амаль супалі па часе. Калі адно з пералічанага і насцярожыла беларусаў, то іншае з пералічанага парадавалі. Пра шматвектарнасць беларускай палітыкі і пра тое, куды ж ўсё ж такі рухаецца Беларусь, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. Гэта палітычныя аналітыкі Валерый Карбалевич і Артём Шрайбман. Вітаю, шаноўнае спадарства. Дзякуй, што знайшлі час дайсці да нашай студыі. Але калі можна, я пачну, можа быць, з таго, што не трапіла ў анонс, бо ён пісаўся яшчэ да таго, як я правёў інтэрв'ю па скайпе з прафесарам Ковенскага універсітэту Вітаўта Вялікага, спадаром Гінтаўтасам Мажэйкісам, і ён мне, абмяркоўвалі мы вот гэтую сітуацыю з перазахаваннем Кастуся Каліноўскага і магчымасцю перазахавання ў Беларусі. Па яго словах, беларускі бок на афіцыйным узроўні, праўда, пакуль не афіцыйна, зацікаўлены ў гэтым перазахаванні. На ваш погляд, наколькі ўсё ж такі менавіта афіцыйны Мінск, мы не пра грамадзянскую супольнасць, а улады Беларусі гаворым, наколькі яны могуць быць зацікаўленыя ў тым, каб перапахаванне было і пахаваны быў Каліноўскі ў Мінску, спадар Валер? Я думаю, што не надта зацікаўленыя беларускія афіцыйныя асобы. Недавно у жнівеньскім нумары газеты «Беларуская думка», часопісу адміністрацыі прэзідэнта, была вялікая такая вялікі установачны артыкул, дзе афіцыёзныя гісторыкі і прадстаўнікі рады, кіраўнікі Рады бяспекі Беларусі, вось, выступілі з такімі новымі, ну, не тое што новымі, але адкарэктаванымі установкамі адносна Беларусі. І з гэтага вынікае, што паўстанне 1863-64 года было не беларускім, а польскім. І таму, як ужо з пачатку гэтага года, Кастусь Каліноўскі аб'яўляецца польскім героем, а не беларускім. І таму у мяне есть вялікае сумненне, што беларускія ўлады на афіцыйным узроўні гатовы падтрымаць эту ідэю. Вось, я думаю, што тут МЗС, у яго трохі асобая пазіцыя. Ну, тут, я так разумею, ідзе трохі такая барацьба паміж рознымі ведомствамі. Але тут іншае пытанне. Бачыце, развянчанне Каліноўскага, развянчанне Касцюшкі, можна сказаць, развянчанне і Францыска Скарыны, таму што вось назву галоўнага праспекта памянялі. Гэта ўсё робіцца дзеля таго, каб увогуле, значыць, мінімізаваць колькасць герояў у беларускай гісторыі. Я думаю, што тут просто расчышчаецца глеба для таго, каб заставіць гэтае месца для аднаго героя. І я думаю, што прозвішча гэтага героя ўсе ведаюць. Артём, ці згодныя вы з такім меркаваннем, таму што вось спадар Мажэйкіс скажа, што беларускі МЗС зацікаўлены ў такім перазахаванні ў Беларусі, вядуцца нефармальныя міжмідаўскія такія перамовы на гэты конт, і у хуткім часе павінны сустракацца міністры замежных спраў Беларусі і Літвы, і Мажэйкіс скажа, што верагодна, адным з пытанняў, якое будзе абмяркоўвацца, гэта вось пытанне перазахавання ў Беларусі. Ну, по моим данным, таких официальных и неофициальных переговоров не ведется. Были какие-то такие на полуэкспертном уровне вброшенные идеи, и пока стороны к ним присматриваются. Может быть, что-то изменилось буквально за последние пару дней, но по моим данным это не совсем так. Я в целом согласен с Валерием в том, что тут не идет речь о том, что у Беларуси есть Какая-то одна позиция. Есть МИД, который, очевидно, был бы в этом заинтересован, как внутри белорусской госсистемы такой наиболее национально ориентированный орган. Но есть и другие исторические повестки. Есть просоветская историческая повестка, где, кстати, Калиновский тоже, ну, он был на пантеоне героев как борец за крестьян и антиимпериалистский такой повстанец. Но есть и пророссийская такая, проимперская повестка, несмотря на то, что как бы на официальном дискурсе власти ее не всегда разделяет, в которой Калиновский — это действительно тот, кто ссорил Беларусь с Россией, это польский чуть ли не боевик-террорист и так далее. И вот эта битва исторических бульдогов под ковром, она идет, поэтому сложно говорить о единой позиции Беларуси. Я не уверен, что она даже кто-то до сих пор занимался ее вырабатыванием сознательно. И я тоже сомневаюсь, что белорусская сторона официально готова заявить, что да, мы хотим себе перезахоронить эти останки, в том числе и потому, что реакция России будет довольно однозначной на это, и российских СМИ. Это будет лишний раздражитель, особенно на фоне разговоров об интеграции, это будет еще один как бы камень на вот эти весы, которые говорят постоянно о том, что в Беларуси поднимают голову националисты. Поэтому белорусские власти очень осторожны с такими вещами. Если будет однозначное какое-то такое официально оформленное предложение литовской стороны, его наверняка рассмотрят, и кто-то будет лоббировать внутри белорусской власти, в первую очередь МИД, какие-то более пронационально ориентированные силы будут лоббировать такой сценарий, но это еще далеко не решено. Я хачу нагадаць, што у пачатку 90-х гадоў у Беларусі быў ордэн Кастуся Каліноўскага, а потым ўжо пры Лукашэнку, здаецца, у 2008 годзе гэты ордэн быў знік з пантэона, так сказать, беларускіх узнагарод. Да, і наколькі я памятаю, нікога ім не ўзнагародзілі. Ось гэтага я не памятаю. Скажыце, а вот на ваш погляд, меркаванне грамадства у гэтым пытанні мае якое-небудзь значэнне? Я маю на увазе беларускае найперш грамадства. Хоць па словах Мажэйкіса і ў літоўскім грамадстве таксама шырока это абмяркоўваецца. Ну, сказаць, што зусім грамадства не ўплывае на пазіцыю ўладаў, цяжка, але ўсё ж трэба ведаць, што мы жывём у аўтарытарным рэжыме, дзе няма нармальнай зваротнай сувязі паміж уладай і грамадствам, асабліва ў такіх далікатных пытаннях, вакол якіх ідзе палітычная барацьба. Таму я думаю, што менавіта ў гэтым пытанні улада пазіцыю грамадскасці ўлічваць не будзе, бо гэтая грамадскасць, як правіла, гэта все-таки апазіцыйныя колы, апазіцыйныя частка насельніцтва, і таму вось гэтую частку насельніцтва наўрад ці ўлады будуць улічваць пазіцыі гэтай часткі. Арцём, на заканчэнне просто этого пытання цікава, вот вы як малады чалавек самі вот подписывали, не подписывали гэты зварот? Нет, я далек от исторических тем, поэтому просто не считаю, что я компетентен, чтобы такие вещи подписывать. Ну а як вы лічыце, варта ўсё ж такі грамадству выказацца на гэтую тэму? Конечно, это важный пункт такого национальной самоидентичности, самоидентификации, и даже абстрагируясь от истории и национальных тем, политически подобное перезахоронение в Беларуси было бы очень серьезным жестом и событием. Место захоронения Калиновского стало бы одним из мест такой, ну, политической мекки для белорусских национально ориентированных людей вместе с Куропатами, вместе с многими другими важными точками. Поэтому это очень важная тема для тех, кому не безразлична идентичность, тема белорусской национальной самосвядомасці. Вот. Но, как Валерий верно сказал, решение принимает у нас не общественность, и мнение даже самых активных, и даже пусть не обязательно оппозиционных, но в принципе авторитетов общественной мысли, не знаю, Светлана Алексиевич там, и другие подписанты, Юрий Зисер, оно будет служить одной из бумажек на столе, скажем так, при принятии решений, но не более того. А вы падпісвалі ці не? Не падпісваў, ніхто да мяне не звяртаўся. Калі б звярнуліся, мусіць, падпісаў бы. Добра, тады да іншых тэм, анансаваных у нашай размове. Арцём, вы сказалі, узгадалі падчас свайго папярэдняга адказу пра інтэграцыйныя планы Беларусі і Расіі. Камерсант агучыў вось такую вот версію, у выніку якой выглядае на тое, што гэтыя дарожныя карты прывядуць да таго, што мы фактычна страцім незалежнасць. У сваіх блогах вы раскрытыкавалі і папрасілі, как сказалі, што лепш не верыць таму, што там гаворыцца. Сапраўды так вот лепей не асабліва давяраць «Камерсанту», і незалежнасць наша под пагрозай не з'яўляецца? Не, я не совсем так сказал. Я считаю, что автор в тексте, кроме фактов, которые он увидел в этих документах интеграционных, а автор очень уважаемый российский журналист. У меня нет сомнений в том, что он честно сделал свою работу в плане, он не врал, он не выдумал этот документ. Это невероятно авторитетный российский журналист Дмитрий Бутрин. Но надо понимать, что его оценки в тексте от фактуры нужно разделять. Конфедерация и подобные заявления о том, что интеграция в документах теснее, чем в ЕС. Это оценки, и эти оценки не верны. Потому что даже из фактуры, которую изложил Бутрин, там не следует ни создание никаких наднациональных органов, никаких новых конструкций, которые бы ограничивали суверенитет стран. То есть даже если вся эта фантасмагория, которую стороны готовятся подписать, я не считаю, что эти документы реалистичны, но даже если они это подпишут и выполнят каким-то чудом, все это не переносит центр принятия решений из Минска и Москвы в какой-то новый наднациональный центр. Это очень важно понимать. Поэтому конкретно этот документ не несет прямой угрозы независимости больше, чем уже есть в документах, подписанных Беларусью и Россией. В то же время я не могу сказать, что не надо переживать об этом. Разумеется, надо. Россия, безусловно, оказывает давление на Минск с тем, чтобы ограничить его степень суверенитета. И здесь любое общественное, ну, в каком-то смысле сопротивление, оно помогает силам, которые борются за суверенитет, в том числе в белорусской власти, демонстрировать россиянам: ну, смотрите, мы же не можем пойти вопреки мнению общества. У нас тут, простите, бунты начнутся, если мы будем сдавать суверенитет. Но, повторюсь, в тех документах, которые «Коммерсант» придал огласке, вернее, в тех деталях документах, нет ничего того, что исполнимо в те сроки, которые заявлены, исполнимо в принципе в некоторых случаях, потому что единый налоговый кодекс — это просто фикция, это невозможно сделать, особенно в течение 1,5 лет. Но и там нет действительно тесной конфедеративной или тем более европейской интеграции. Спадар Валер, ці згодны вы з ацэнкай Арцёма? Я не згодзен з тым, што рэалізацыя гэтых дакументаў не несе пагрозы беларускаму суверэнітэту. Рэалізацыя нясе пагрозу суверэнітэту, незалежнасці, бо яна звяжа рукі беларускім уладам у правядзенні самастойнай эканамічнай палітыкі. То бок калі уніфіцыравана і заканадаўства эканамічнае, уніфіцыраваная эканамічная палітыка, то любы крок, любыя дзеянні у правядзенні уласнай эканамічнай палітыцы трэба будзе ўзгадняць з Расіяй. І гэта вельмі моцны удар па суверэнітэту. Ужо не кажучы пра тое, што рэалізацыя гэтых дакументаў цясней прывяжа Беларусь да Расіі, павялічыць залежнасць Беларусі ад Расіі і звузіць той калідор самастойнасці замежнай палітыкі, які Беларусі ўдалася павялічыць пасля Крыму. Вось. І зверніце ўвагу, чаму Лукашэнка 2 годы ўжо ніяк не можа з'ездзіць у Еўропу, хаця яго запрашаюць з многіх сталіц. Я думаю, што в значнай ступені з аглядкай на Маскву. Такім чынам, ўсё ж таки ёсць небяспека і варта, ну, пэўная небяспека, можа быць, троху большая па меркаванні спадара Валеры, троху меншая па меркаванні Арцёма, але пэўная небяспека ёсць. Мы перарываемся на невялічкую, не перарываемся яшчэ на невялічкую паузу. Ўсё ж таки, ці шмат, Арцём, робіцца з аглядкай на Маскву? Да, немало. Я думаю, что Лукашенко не ездит в Брюссель и прочие Варшавы, куда его приглашают, в том числе потому, что он, если злить Москву, то злить зачем-то. Если злить Москву, то чтобы поехать и подписать что-то знаковое, а чтобы просто посидеть на саммите, но все равно разозлить Москву, таких решений он не принимает, потому что на пустом месте сейчас злить Москву он не хочет. В то же время я хотел бы все-таки, наверное, тут возразить чуть-чуть, вернее, наверное, ответить. Мы, мне кажется, по-разному понимаем слово «суверенитет». Да, действительно, реализация этих документов, если они будут реализованы, а мне кажется, они не могут быть реализованы в принципе в том виде, в котором они подписываются, стороны подписывают то, что они знают, не будет реализовано. Это очень важно понимать. Но даже их реализация, она не переносит центр принятия решений. Ничто не мешает Минску, когда он, допустим, примет единый налоговый кодекс с Москвой, потом сказать: «Извините, мы передумали, теперь мы переписываем этот налоговый кодекс обратно». Ничего в этих документах не говорит о том, что на Минск будут наложены какие-то большие обязательства, чем то, под чем подпишется Лукашенко. А подпись Лукашенко — это важная вещь, но, знаете, не в граните отлито. Это может поменяться. Я выбачаюся, перарвемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Валерый Карбалевич, Артём Шрайбан у нас у гасцях. Працягнем праз 1,5 хвіліны. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Група літоўскіх парламентарыяў сабралася падтрымаць перазахаванне Каліноўскага ў Беларусі. Калектыўны зварот з просьбай перадаць Беларусі парэшткі нацыянальнага героя нашай краіны Кастуся Каліноўскага разглядаўся 24 верасня на ўзроўні найвышэйшых асобаў Літвы. Пра гэта піша «Свабода» са спасылкай на ўласныя канфідэнцыйныя і абазнаныя крыніцы. Шэраг прадстаўнікоў беларускай апазіцыі, грамадзянскай супольнасці скіравалі зварот да прэзідэнта і Сейму Літвы, каб Кастуся Каліноўскага перапахаваць у Беларусі. Некаторыя апаненты іх жорстка крытыкуюць: не месца народнаму герою ў аўтарытарнай краіне. Прадстаўнікі беларускіх уладаў пакуль голасу ў гэтай справе не бралі. На Еўрарадыё пасля гэтага выпуска навінаў працягваецца абмеркаванне гэтага пытання з запрошанымі экспертамі. МУС Беларусі прапрацоўвае зніжэнне максімальнай хуткасці ў населеных пунктах да 50 км на гадзіну з цяперашніх 60. Міліцэйскае ведомства гэтак адрэагавала на калектыўны электронны зварот на сайце Petitions By, дзе было сабрана за гэта 700 подпісаў. Аўтары петыцыі думаюць, што хуткасць адыгрывае рэзка адмоўную ролю пры ДТЗ, павышаючы верагоднасць аварыі, цяжкасць наступстваў. Таму просяць знізіць норму да 50 км на гадзіну, як у Еўрасаюзе і ва Ўкраіне. Найчасцей беларусы ездзяць адпачываць у Егіпет, Турцыю, Украіну, Балгарыю, Расію, Гішпанію, Польшчу, Грэцыю, Грузію і Чарнагорыю. А сярэдняя працягласць знаходжання беларускіх турыстаў за мяжой складае 8 дзён. Пра гэта інфармуе Белта. У той жа час пішацца, што больш за мільён замежных турыстаў адведалі Беларусь летась. З іх 365 тысяч наведалі па пуцёўках і арганізаваным чынам. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і «Е-прамовы». Разам з палітычнымі аналітыкамі Валерыем Карбалевічам і Арцёмам Шрайбманам мы абмяркоўваем апошнія палітычныя падзеі ў Беларусі. Спадар Валер, вось Арцём на заканчэнне першай часткі нашай праграмы сказаў пра тое, што могуць у апошні момант беларускія ўлады неяк перайграць ужо падпісаныя дакументы, адклікаць подпіс, не пагадзіцца з дакументам падпісаным і гэтак далей. Наколькі гэта рэальна ў сітуацыі з Масквой? Вот падпісалі сур'ёзны дакумент і тут кажам: не. Тэарэтычна гэта рэальна, але гэта зрабіць складаней пасля таго, як ужо дакумент падпісаны. Таму што тады Расія можа ціснуць на Беларусь, прычым фармальна кіруючыся тым, што бакі падпісалі. Таму лепш адстойваць свае пазіцыі на этапе перамоваў, на этапе да падпісання і нават шантажуючы Расію, увогуле як бы нічога не падпісваць. І, дарэчы кажучы, калі да 8 снежня Расія не паабяцае цвёрда, што яна кампенсуе, значит, за падатковы маневр Беларусі, то я не ўпэўнены, што Лукашенко і падпіша 8 снежня гэты дакумент ці падпіша нешта зусім іншае. Абсолютно некую согласен. Дэкларацыю аб намерах, і ўсё. Артем. Я абсолютно согласен с тем, что далеко еще неизвестно, подпишет ли Лукашенко этот документ. Он несколько раз повторил, что нам это все не имеет смысла, если Россия не компенсирует налоговый маневр. Но дальше, понимаете, эти же документы — это не двухстраничный конкретный текст, где каждый пункт — это что-то толкуемое однозначно. Мы говорим о каком-то одном общем плане действий и 31 дорожной карте. Очень абстрактная, очень бюрократичная, видимо, очень, скажем так, толкуемая. Толкуемые многими путями документы. И не обязательно просто взять и открыто не выполнять. Можно саботировать по ходу переговоров. Я уверен, что план Минска именно такой. Мы подписываем, надеемся, что это даст какую-то компенсацию, какой-то компромисс по газу, а потом по ходу переговоров ведем их так, чтобы переложить вину, ответственность за их срыв на Москву, которая тоже не хочет в чем-то уступать и не хочет свой налоговый кодекс переписывать под белорусский образец, условно говоря. И дальше начнется традиционный торг. У нас в отношениях Беларуси и России, еще когда я, наверное, в садик, ну, может, в садик нет, но в младшую школу ходил, были документы, были рабочие группы подписаны по созданию конституционного акта и по эмиссионного центра. Это все работало, и стороны потом вынуждены были их распускать, потому что они не могли прийти к консенсусу. И вот тут то же самое. Подписать бумагу одно, а потом в процессе торга выяснить, что, вы знаете, что-то не получается ее имплементировать, это совсем другое. И я думаю, что именно в эту сторону Минск и тянет как бы этот весь процесс. Поэтому срыв переговоров, вернее, срыв имплементации договора, это не такая большая проблема. Всегда можно скинуть вину на другую сторону. То, чем Лукашенко занимался 20 лет и говорил о том, что это Россия не захотела интеграции. И в каких-то моментах он прав. В конце 90-х именно Россия там тормозила какие-то моменты в интеграции, боясь его прихода в Москву, в Кремль. И это будет продолжаться и дальше. То есть я думаю, что у Минска здесь задача максимум выбить что-то к декабрю. Не получается, дальше подписываем общие документы, забалтываем его по ходу. Но нават калі так, то ўсё роўна гэта дрэнная палітыка, якая шкодзіць нацыянальным інтарэсам Беларусі. Бо яна прывязвае ўсё ж такі, нават самі перамовы прывязваюць Беларусь да Расіі. Яна блакуе тыя рэформы, якія неабходныя сёння Беларусі. А менавіта з дапамогай рэформ Беларусь магла б пазбавіцца ад аднабаковай залежнасці ад Расіі і дыверсіфікаваць сваю замежную палітыку, замежна-эканамічную палітыку. Яна разбурае той імідж Беларусі як самастойнай дзяржавы, які паспеў стварыцца у рэгіёне ў нашым і ў свеце пасля Крыму, калі Беларусь не падтрымала Расію ў яе канфлікце з захадамі Украінай. Вось, то бок вот гэтая палітыка і, ну, і да таго яна разбурае значнай ступені фармавання беларускай ідэнтычнасці, паколькі гэтая міфалагема аб інтэграцыі з Расіяй, яна шкодзіць гэтым задачам. Таму як не паглядзець на гэта, это ўсё роўна палітыка дрэнная, і я думаю, што яна памылковая. Арцём, я пачаў з вот абмеркавання гэтай тэмы, узгадваючы артыкул у «Камерсанце». Калі звярнуліся тая ж самая дэпутат Алена Анісім да беларускага ўраду з просьбай паказаць гэтыя дарожныя мапы, гэтыя праект пагаднення, то атрымала адказ, што нічога не пакажам, гэта сакрэтныя дакументы. Чаму? Это совок в своем худшем проявлении. Это даже молодые министры, молодое правительство у нас не обойдено этим синдромом, к сожалению, когда боятся показать людям документы, дабы вдруг люди не подумали чего плохого, не понимая, что отказ показывать документы порождает гораздо больше спекуляций, опасений и фобий. Это непонимание работы с общественным мнением, это провал информационной политики, когда они только реагируют на вбросы со стороны Москвы, не создают свою повестку. Здесь у меня как бы кроме критики нет ничего в адрес государственных органов. Это, по сути, с точки зрения пиара и общественного мнения, некомпетентность. Это вот только так это можно объяснить. Я, снова-таки, по моим и данным, и наблюдениям, и анализу всего, что они говорят за последние несколько месяцев с обеих сторон, я прихожу к выводу, что документы, которые они сейчас у них на столе лежат, это настолько абстрактные и толкуемые разными путями вещи, что там, в принципе, не может идти речь о каких-то опасных обязательствах Беларуси. Только надо очень сильно постараться, чтобы толковать их так. И вот они, видимо, боятся вот этой абстракции. Мы публикуем сейчас абстрактные документы, люди неправильно поймут, подумают, что мы сдаем суверенитет, и все. Не понимая, что люди об этом подумают еще сильнее, если они этого не покажут. Спадар Валер, ці згодны вы з такім вот меркаваннем, што толькі там некампетэнтнасць, ну ці, можа быць, слабае ўяўленне, а тое, як адрэагуюць на гэта беларусы? По такім важным пытанням рашэнне прымае ў Беларусі адзін чалавек, які аб'явіў сябе, што ён адзіны палітык. Ну а калі адзіны палітык і больш ніхто палітыкай не павінны займацца, то навошта вам гэтыя дакументы ведаць? І звярніце ўвагу, беларускія ўлады як бы хаваюць увогуле гэты працэс інтэграцыі. І калісьці была такая версія, якую нават спрабаваў выказаць былы амбасадар Расіі ў Беларусі Бабіч, што Лукашэнка будзе выкарыстоўваць вось гэты вобраз абаронцы суверэнітэту Беларусі ад Расіі падчас выбарчай кампаніі, на гэтым будаваць сваю выбарчую кампанію. Пакуль гэтага не адбываецца. Пакуль улады прыхоўваюць этую тэму, бо разумеюць яе пэўную небяспеку. Вось. І пазіцыя Лукашэнкі такая: «Это не ваша справа, я сам разберуся. Адносіны з Расіяй — это моя ўласная манаполія. Вось, і нечага сюды лезці нікому, ні ўраду там, ні апазіцыі, уж тым больш грамадскасці». І з іншага боку, а па якому важнаму пытанню у Беларусі улады раіліся з грамадствам? Такога не ведаю. Да, гэта ёсць аўтарытарны рэжым. Это ёсць прывілегія аўтарытарнага лідара, які не павінен перад кімсьці даваць справаздачу сваю работу. Да, Артем, вы Да, хотели тут нечто додать? я, пожалуй, только единственное, с чем не соглашусь, что Лукашенко не использует это в предвыборной кампании. Ну, потихоньку уже использует. Если посмотреть его речи там перед трудовыми коллективами, он уже говорит, что наша главная задача, чтобы мы под плеткой снова не ходили, чтобы страну сохранить. Это как раз отсылки вот к этой вот теме про независимость, которые стали появляться у Лукашенко впервые в 2015 году, в прошлую предвыборную кампанию. И он же не может прямо сказать: «Я вас спасу от нашествия русских». Ну, конечно, это будет просто скандал. Он говорит такими намеками, да. Мы за независимость, мы за сохранить страну. Он это уже Ці делает. разумеюць людзі гэтыя намёкі? Конечно, это второй вопрос. А я не говорю, что они его понимают. Я не говорю, что они вообще понимают, о какой конкретно он угрозе, да, с запада, с востока. Но главное, что он эту тему уже потиху эксплуатирует в предвыборной кампании, и этого будет только больше, если они не договорятся с Россией. Ну, разумееце, калі ладзіць піар, то трэба дакладна разумець, што аўдыторыя гэты піар разумее менавіта так, як ён выказваецца. Калі гэты піар такі незразумелы, то эфект яго невялікі. Ну, вучацца, пакуль невопытныя людзі. Тым не менш, Артём, вот я сказаў пра тое, што некаторыя, ну, здзіўленне выклікаў той факт, што гэты сліў «Камерсанта» фактычна супаў, ну, там, з разбежкай у некалькі дзён, там, тыдзень, з заявай пра тое, што вяртаюцца ізноўку амбасадары Беларусі і ЗША на свае працоўныя месцы. Але, наколькі я ведаю, не так все лёгка вырашаецца с вяртаннем амбасадараў, каб іх вот падгадаць і сказаць: «Вот тут «Камерсант» сліў, нам тут трэба нечым адказаць, давайте паслоў вернем». І я памятаю, яшчэ год таму з часовым павераным ЗША ў Беларусі я размаўляў, і ён казаў, што гэта доўгая справа некалькіх гадоў, як там кангрэс, ўсё там бюракратыя яшчэ дай бог якая. Як атрымалася так, на ваш погляд, што в прынцыпе даволі хутка выпала вырашыць гэтае пытанне? Не, ну про визит помощника госсекретаря США, который приехал и она сказала официально, что мы возвращаем послов, было известно еще до визита Болтона. То есть об этом- Намеснік. Да-да-да, все верно, заместителя госсекретаря. И то есть это не было новостью. Об этом писал тот же журнал Foreign Policy, который слил информацию про Болтона. Мог ли «Коммерсант» и российская власть подгадать под этот визит? Ну, не знаю. Тут уже надо немножко заниматься экстрасенсорикой какой-то. Я не уверен, что они всерьез следят за такими вещами. Визитов в Беларусь сейчас немало европейских. Когда ты не опубликуешь этот слив и американских, ты попадешь на какой-нибудь визит. Вот там, в октябре, насколько мне известно, Могерини приезжает. Вот, поэтому я не думаю, что эти связанные вещи между собой. А насчет послов вы абсолютно верно заметили. Это процесс, который займет еще минимум год. Белорусы могут это сделать в течение недели, но американский подбор персонала на такие должности занимает долгие месяцы. Белоруссию занимаются единицы в Госдепе США. Администрация Трампа далеко не самая упорядоченная в истории. Постоянные кадровые перетрахивания, как сказали бы у нас. И поэтому я бы точно не ждал ничего до выборов Лукашенко следующих. А я думаю, что после него, после этих выборов вернется посол, послы обеих стран друг к другу. И кроме того, тут есть на самом деле чисто логистические проблемы, чисто такие бытовые на самом деле. Посольство США же расширяется почти в 5 раз по количеству дипломатов, плюс количество сотрудников, которые они наймут здесь. Они ищут себе новое здание. И вот этот процесс занимает на самом деле месяцы. То есть это все не всегда упирается в политику. Это очень часто сухая бюрократия и бытовуха. Але тым не менш вось успрымаецца гэтая навіна пра вяртанне амбасадараў як такое рэзкае даволі пацяпленне адносінаў Беларусі і ЗША на фоне вот этих інтэграцыйных працэсаў з Расіяй. Як гэта ўспрымаць, як у Расіі могуць паставіцца да такога рэзкага пацяплення адносінаў Беларусі і ЗША? Ну, рэзкага можна, можа, я б і не сказаў, і я б нават не сказаў пра пацяпленне, хутчэй пра нармалізацыю. Таму што, бачыце, амбасадараў няма, санкцыі захоўваюцца. Казаць пра гэта, што гэта цёплыя адносіны, наўрад ці. Справа ідзе да нармалізацыі, і я згодзен з Арцёмам, што палітычнае пытанне вырашана, і цяпер гэта пераводзіцца ў плашчыню тэхнічную. Што тычыцца, як можа зрэагаваць Расія, я думаю, што наўрад ці яна будзе неяк моцна рэагаваць, таму што гаворка ідзе ўсяго толькі па вяртанні амбасадараў. Якія тут могуць быць прэтэнзіі з боку Расіі? Але тут цікавы ўвогуле вот такі парадокс, як бы сказаў. А хто сёння бароніць беларускую незалежнасць? Глядзіце, прыязджаў Болтан, прыязджаў намеснік дзяржсакратара, і абодва вельмі вялікі акцэнт рабілі на тое, што мы падтрымліваем беларускую незалежнасць. Амерыканцы, як бы здаецца, наш традыцыйны вораг беларускі, да? Вораг бароніць незалежнасць. Расія — наш бліжэйшы сябар, саюзнік, старэйшы брат, і Расія не бароніць незалежнасць, больш таго, яна прымушае да інтэграцыі. Есть яшчэ такі саюзнік, як Кітай, з якім у нас стратэгічнае партнёрства, дамова аб усепагоднай сяброўстве і так далей. Кіраўнікі сустракаюцца раз у год, але я не памятаю, каб Кітай неяк выступаў у абарону беларускай незалежнасці. А тыя краіны, якія мы лічым ідэалагічнымі, палітычнымі праціўнікамі, выступаюць у абарону. Вось такі дзіўны парадокс беларускай замежнай палітыкі. Можа, мы не з тымі сябруем? Мы сябруем з усімі. Шматвектарнасць. Артём, на жаль, завяршаецца праграма, таму пытанне, якое можа быць цікавіць усіх. Ці паспеем мы падпісаць, ратыфікаваць, прыняць, увесці ў дзеянне усе неабходныя дакументы, каб не патрапіць пад гэты прамежак часу, калі будзе Шэнген па 80? 50-50. На самом деле я общался и с европейскими, и с нашими дипломатами на эту тему. Они не могут дать точный ответ, потому что все зависит от очень глубокой бюрократии внутри Евросоюза и стран-членов Евросоюза. Что я могу сказать, за чем нужно следить? Если документы не успевают подписать до Рождества католического и протестантского, то все, то значит, белорусы будут с 1 февраля платить какое-то время 80 евро за визы, пока не вступит в силу соглашение. Возможно, это будет длиться месяц, до 1 марта, возможно, 2 месяца, ну там уже какое-то количество. Если до Рождества успевают подписать, то срока хватает, чтобы 1 февраля они вступили в силу как раз в тот же день, когда вступают в силу параллельно эти 80 евро. Поэтому вот за этим нужно сейчас смотреть. Мяч здесь абсолютно на европейской стороне. Европейская бюрократия сейчас проходит такую пересменку. Там сейчас меняется старый состав руководителей, заступает новый состав. Это не добавляет скорости. Брексит осложняет все эти вопросы, потому что бюрократия занята этой темой. И поэтому все максимально некомфортно здесь с точки зрения одобрения этого документа. Но здесь остается для Беларуси, для белорусов здесь остается просто сидеть и наблюдать. Шэнген па 35, вяртанне паслоў. Чаго от чакаць на заходнім накірунку яшчэ, вот, можа быць, якіх-небудзь такіх навін, спадар Валер? Вот ёсць і нейкія чаканні? Не думаю, Безвіз, што можа, для ўсіх? Не думаю, што блізкім часам нас чакае нейкі прарыў на заходнім кірунку. Ідзе працэс павольнага, але паступовай нармалізацыі адносін Беларусі і з Еўразвязам, і з ЗША. Я думаю, што гэты працэс працягнецца, і тут чакаць нейкіх сапраўды моцных крокаў я б не стаў. Арцём, да вас апошняе пытанне. Вот вы ўжылі такое слово: будуць забалтываць усе гэтыя дакументы з Расіяй інтэграцыйныя. Атрымаецца забалтаць? У меня нет причин думать, что не получится, потому что это получалось 20 лет. А любое российское давление, которое будет в ответ на забалтывание, оно скорее будет злить Минск и приводить к большей ершистости, чем к большей покорности. Лукашенко не тот лидер, который любит прогибаться и наклоняться под таким давлением, как он сам говорит. И поэтому я думаю, что именно такая судьба эти соглашения ждет. Они будут заболтаны, а страны вернутся к такому менее субсидированным отношениям. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях сёння былі палітычныя аналітыкі Арцём Шрайбман і Валерый Карбалевич. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.